Лукашенко, які 30 гадоў таму пабачыў сённяшнюю Беларусь, тамада, які абакраў маладых проста на вяселлі, і звычайнае фота з адпачынку, якое прывяло за краты. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва і галоўныя навіны 30 жніўня. Сёння Александр Лукашенко святкуе дзень народзінаў. Віншаваць не будзем, лепш згадаем вось такі факт. Гэта ўлётка самога Лукашэнкі на прэзідэнцкіх выбарах 1994 года. Нагадаем, першых і апошніх выбарах у Беларусі, якія прайшлі без фальсіфікацый. З таго часу мінула амаль 30 гадоў. Лукашенко, якому сёлета спаўняецца 69, у адным кроку ад таго, каб стаць тым самым 70-гадовым кіраўніком, супраць якіх калісьці сам жа і выступаў. Відавочна, што гэты крок ён зробіць. Таму замест каментароў давайте просто працытуем Лукашэнку 30-гадовай даўніны і параўнаем яго словы з сённяшняй сітуацыяй у Беларусі. Цытата 94 года. Сёння маладыя вучоныя, рабочыя, настаўнікі, інжынеры і афіцэры – ніхто. Іх талент, энергія, розум не патрэбныя ўраду. І ў гэтым адна з прычын нашай беднасці, хаосу і бяздарнага гаспадарання. Конец цитаты. Сёння ночью адбылася масіраваная атака беспілотнікаў на расійскія гарады. Найбольш пацярпеў Пскоў, там білі па аэрапорце. Знішчаныя 4 расійскія транспартныя самалёты Ил-76, якія выкарыстоўваюць для перавозкі салдат і вайсковай тэхнікі. Яшчэ некалькі самалётаў пашкоджаныя. Пажар у аэрапорце тушылі больш за паўсотні ратавальнікаў. Адказнасць на сябе ўзяла ўкраінская выведка. Акрамя таго, расійскія ўлады кажуць, што дроны білі па маскоўскай, бранскай, разанскай, арлоўскай, калужскай абласцях. Але там іх збілі. Праўда, у Бранску пацярпеў найбуйнейшы завод мікраэлектронікі, які вырабляе камплектуючыя для іскандэраў. Тут важны яшчэ і такі момант. Пскоў – гэта глыбокі тыл Расіі. Ад Пскова да мяжы з Украінай больш за 800 кіламетраў. Дроны, якія могуць атакаваць на такой адлегласці, Украіна мае. Таму варыянтаў два. Альбо беспілотнікі прайшлі на малой вышыні праз Беларусь і Расію ніжэй за радары і засталіся незаўважанымі для супрацьпаветранай абароны, альбо удар наносіўся непасрэдна з расійскай тэрыторыі. У любым выпадку, які б з варыянтаў не аказаўся дакладным, гэта вельмі кепскія навіны для Расіі. Але ў тую ж ноч у адказ расейцы ударылі ракетамі і дронамі па Кіеве. Такой масіраванай атакі не было з вясны. Загінулі найменш 2 чалавекі, яшчэ 3 параненыя. Арышт за фота з адпачынку. У Наваполацку асудзілі мясцовага жыхара за здымак яшчэ 21 года. Мужчына з'ездзіў у Грузію, фотаздымкі выклаў у свой інстаграм. На адным з іх былі заўважныя грузінскія і украінскія сцягі. Праз гэта цяпер да мужчыны прыйшла міліцыя. Яго затрымалі, адбыўся суд. Фотаздымак з адпачынку прызналі пікетаваннем. Мужчына апраўдваўся, што пікетаваць не збіраўся, маўляў, гэта звычайнае фота з адпачынку. Ды і зробленае яно яшчэ да вайны. Але яго гэта не выратавала. Прысуд 15 сутак арышту. Пенсіянер загінуў пасля сустрэчы са змяёй. 66-гадовы жыхар Магілёва прыехаў на лецішча ў Слаўгарадскім раёне разам з дарослым сынам. Увечары затапілі лазню. Мужчына басанож пайшоў па рылку, дзе па дарозе яго ўкусіла змяя. Спачатку ён не стаў звяртаць асаблівай увагі, да дактароў не звяртаўся. Але праз пару дзён пенсіянеру пагоршала, прыехала хуткая, але і тады мужчына не стаў расказваць пра змяю. У выніку пазней яго забралі адразу ў рэанімацыю, але было ўжо позна. У бальніцы мужчына сканаў. А ў Гальшанах вяселле скончылася міліцыяй, бо тамада паспрабаваў абакрасці маладых. Пасля конкурсу па зборы грошай на хлопчыка і дзяўчынку госці выйшлі на вуліцу падыхаць свежым паветрам. У гэты час супрацоўніца кавярні заўважыла, як тамада бярэ грошы з паўзункоў. Яна распавяла пра гэта маладым, а тыя выклікалі міліцыю. Аказалася, што 48-гадовы тамада скраў 400 рублёў. Цяпер на яго завялі крыміналку за крадзеж. Мужчыну пагражае да 3 гадоў. У Гродні з'явіцца вуліца імя загінулага польскага дэзерціра. Мясцовыя ўлады назвалі праезд каля польскага консульства імем Эміля Чэчкі. Калі памятаеце, гэта малады польскі салдат, які ў 2021 годзе папрасіў палітычнага прытулку ў Беларусі.
Чечку актыўна выкарыстоўвала лукашэнкаўская прапаганда, бо ён ахвотна расказваў патрэбныя ёй рэчы. Напрыклад, казаў, што польскія вайскоўцы забіваюць мігрантаў і закопваюць іх целы проста ў лясах каля мяжы. Праўда, ніякіх доказаў хлопец прывесці не мог, а ўсяго праз 4 месяцы пасля свайго пабегу ў Беларусь Эміль Чечка скончыў жыццё самагубствам у сваёй мінскай кватэры. Сілавікі затрымалі беларуску, якая прыляцела ў Мінск з Італіі. Гаворка пра 32гадовую Вераніку Казак. Яна некалькі гадоў жыве ў Італіі, мае дазвол на жыхарства гэтай краіны. Вядома, што Вераніка прыляцела да сваякоў у Мінск. 25 жніўня яе выклікалі ў міліцыю наконт нейкіх каментароў. Больш на волю жанчына не выйшла. Паводле папярэдняй інфармацыі, супраць Веранікі распачалі крымінальную справу. Падрабязнасці высвятляюцца. Мядзведзі апошнім часам сталі небяспекай не толькі для людзей, але і для іншых жывёлаў. З'явілася вось такое відэа з Налібоцкай пушчы. На ім бачна, як сям'я ваўкоў ратуе сваіх ваўчанят ад няпрошанага госця. Заўважыўшы сляды мядзведзя, пара дарослых ваўкоў пачала перацягваць малых у іншае, больш бяспечнае месца. Прычым яны адмыслова перасеклі пры гэтым невялікі вадаём, каб збіць мядзведзя са следу. Пазней на відэа з'яўляецца і сам мядзведь, які ідзе за ваўкамі да вадаёма. Аднак дарослыя ваўкі не сыходзяць і застаюцца бараніць ваўчанят. У выніку ўсё скончылася добра. Ваўкі змаглі прагнаць буйнога драпежніка ад месца, дзе яны схавалі сваіх малых. А беларускія тэле- і радыёжурналісты паступова замяняюцца нейрасеткамі. Спачатку брэсцкае тэлебачанне на падставе здымкаў рэальнага хлопца-мадэлі стварыла вядоўцу прагнозаў надвор'я. Яго назвалі Богданом Завірухам. Выглядае і размаўляе ён вось так. Я, Богдан Завируха, создан нейросетью специально для того, чтобы напоминать вам взять зонтик. А цяпер радыё Гродно Плюс пахвалілася, што іх навіны чытае нейрасеткавы дыктар Роман Максімаў. Ніякага рамана не існуе. Гэта тэкст загружаны ў нейрасетку, і гучыць гэта вось так. Выпуск новостей на радио МФМ. В студии Роман Максимов. В лесном фонде сохраняется пожароопасная обстановка. По этой причине в большинстве районов страны введены запреты и ограничения на посещение лесов. Што ж, чакаем нейраазаронка? Толькі учора мы звярнулі ўвагу на зарэтушаваныя да непрыстойнасці здымкі Наталлі Качанавай. Але ж тэлеграм-канал Савета Рэспублікі вырашыў нас дабіць, апублікаваўшы яшчэ вось такую Качанаву. А затым і вось такую. Нагадаем, што чыноўніцы 62 гады, і ў жыцці яна выглядае вось так. Прычым мы не збіраемся глуміцца з яе сапраўднай знешнасці. Усе стареюць. Гэта акурат такі нармальна. А ненармальна гэта анімэ-карцінкі, якія чамусьці публікуюць улады і прапагандысты. Як добра пажартавалі калегі, а што, калі Качанава не ведае пра існаванне фоташопа і цяпер думае, што сапраўды так выглядае? Тэлефонныя махляры працягваюць не толькі выцягваць з беларусаў грошы, але і штурхаць на вельмі дзіўныя ўчынкі. Цяпер жанчына з Баранавіцкага раёна атрымала стандартны званок. На ваше імя набралі крэдытаў, а каб выправіць сітуацыю, вам трэба таксама ўзяць крэдыт. 53гадовую жанчыну нічога не насцярожыла, і такім чынам яна пазбавілася амаль 24 тысяч рублёў. Але гэта яшчэ не канец гісторыі. Махляры пацікавіліся палітычнымі поглядамі гэтай жанчыны. І пачуўшы, што яе меркаванне разыходзіцца з іх пазіцыяй, вырашылі ёй адпомсціць. Тут цікава, што следчыя не ўказваюць, што за погляды былі ў жанчыны, але пішуць, што махляры, якія ёй званілі, былі ўкраінцамі. Так што падобна беларуска выказалася ў падтрымку вайны. Тады суразмоўца паведаміў, што ўцечка асабістай інфармацыі адбылася праз ноутбук жанчыны, таму цяпер яго трэба спаліць у духоўцы. Жанчына так і зрабіла, прычым яшчэ і транслявала свае дзеянні па відэасувязі. Тады ёй шчыра сказалі: гэта вам урок за няправільную палітычную пазіцыю, і паклалі слухаўку. У выніку жанчына засталася без грошай, без ноутбука і са зламанай духоўкай. Яна пайшла ў міліцыю, там завялі крыміналку, але шансаў, што махляроў знойдуць, амаль няма. Беларус прыгатаваў сала ў шакаладзе і стаў зоркай тык-току. Ролік сабраў ужо 1 300 000 праглядаў. Ацаніце і вы. Сало в шоколаде, рецепт не дам. Вось такія навіны.
Подписывайтесь, ставьте лайки альбо дизлайки, выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустранемся завтра.